ўласнай карысці ці на карысць той ці іншай краіны. Гэта не нацыянальны бізнес, бо яшчэ раз падкрэслю, беларускі бізнес і нацыянальны бізнес, беларускі нацыянальны бізнес гэта розныя рэчы. Бо нацыянальны бізнес азначае, што у чалавека апроч нейкіх меркантыльных, прагматычных інтарэсаў зарабіць грошы, ёсць яшчэ пэўныя ідэі, пэўная ідэалогія, пэўныя памкненні і мэты накіраваныя на развіццё нейкіх нацыянальных праектаў. Ён укладае, ці можа гэтыя грошы, якія зарабіў, укладаць у тыя праекты нацыянальныя, якія ўзмацняюць і развіваюць нацыянальную ідэалогію, нацыянальную палітыку, нацыянальныя праекты. Гэта ўжо мы маем дачыненне з нацыянальным бізнесам, то бок калі грошы вялікія или невялікія працуюць на развіццё нацыянальнай дзяржавы, на развіццё нацыянальнай ідэі, на развіццё нацыянальнай палітыкі і гэтак далей. І так, у гісторыі было шмат і застаецца шмат прыкладаў, калі свядома нацыянальны бізнес, дыаспаральны, іміграцыйны бізнес працуе на развіццё дзяржавы, на развіццё палітычных, культурных, нацыянальных праектаў. Вялікая дыаспара армянская, якая стагоддзямі функцыянавала напрыклад, у Злучаных Штатах Амерыкі і фінансавала розныя праекты, таксама прасоўвала ідэю і замацоўвала ідэю генацыда армянскага народа падчас Першай сусветнай вайны, калі амаль некалькі мільёнаў армян грэцкі бізнес. Самы такі паспяховы і прыкладам можа быць бізнес, хаця не нацыянальны, а хутчэй тут ужо гаворка вядзецца, што першаснай была нават свядомасць, а не дзяржава, гэта бізнес габрэйскі, шмат які, па сутнасці зараз, гэта адзін з фундаментальных палітычных рэзерваў дзяржавы Ізраіля для рэалізацыі сваёй міжнароднай палітыкі і ўнутранай палітыкі. Можна прывесці прыклад аднаго з французскіх алігархаў, можна так сказаць, і бізнесоўцаў Ротшильда, які для рэалізацыі праекта габрэйскай дзяржавы яшчэ на канец 19-го, пачатку 20-го году уклаў некалькі дзесяткаў мільёнаў дзеля таго, рэалізаваць праграму перасялення габрэяў у Ізраіль, купляць землю у арабаў, і дзякуючы гэтаму фактычна гэта адно з апірышчаў, дзякуючы якому паўстала дзяржава Ізраіль. І я думаю, што ў беларусаў таксама ёсць перспектыва, асабліва пасля 20-го году, калі не толькі прабудзілася палітычная свядомасць, але таксама узмоцнілася свядомасць нацыянальнага бізнесу, у тым ліку на іміграцыі, які ў перспектыве можа спрыяць развіццю розных нацыянальных праектаў. Дзякуй. Уклаліся ў 5 хвілін. Супер. Дзякуй. Так, габрэі шмат на што могуць нас натхніць. Наступнае пытанне да Александра. Ведаю, што ў нашых размовах вы ўжо расказвалі мне пра сваю тэорыю 3 фактараў беларускасці бізнеса за мяжой. Калі ласка, агучце. Па-перше, у меня пытанне да залу. Какие беларускія прадукты, тавары вы ведаеце? Што для вас беларускі прадукт? Гэта што? Ёсць прыклад? Сырок глазірованы. Клас. Яшчэ што? Квас ліцкі. Добра. Магчыма, яшчэ зефір, так? Дзе ён там на чырвоным азыранні робіцца, так? Нешта яшчэ. Вось беларускія прадукты. World of Tanks. Дзякуй вялікі. Проходьте далей. Так танк и поехал, дякую Богу, что мимо. На Менск в другі бок, то на Варшаву. Калі казаць все ж таки сур'ёзна, мы пачалі разважаць аб тым, што такое беларускі бізнес 2 гады таму, калі ўстала пытанне, а ці трэба дапамагаць беларускаму бізнесу. Уявіце себе чалавека. Ён быў прадпрымальнікам у Беларусі. Ён в Беларусі был прадпрымальнікам, і ён, што натуральна, был беларускім бізнесам. Чаму? Таму што ён даваў працоўныя месцы беларусам, ён вырабляў нейкія беларускія тавары, напрыклад, ён плаціў падаткі ў беларускую казну,
з якой фінансаваліся агульныя справы беларусаў, у тым ліку і сацыяльная дапамога, медыцына і ўсё астатняе. Было зразумела, чаму ён завецца беларускім бізнесам. Не таму, што ён сядзіць у Беларусі, а таму, што ён нешта робіць для беларусаў. Калі мы выязджаем за мяжу, ну вы уявіце сябе как бы прадпрымальніка, IT-прадпрымальнікаў. Ён выехаў за мяжу, адчыніў сваю паспяховую фірму і працуе. З'яўляецца ли он беларускім бізнесам у выглядзе нацыянальным, либо в выглядзе просто беларускім бізнесам? Ну, зразумела, што не з'яўляецца, таму што было б неяк дзіўна. Да? У яго ёсць фірма, ён сёння беларускі, а заўтра ён прадаў частку 51 сотак армяніну, і гэта стаў армянскі бізнес. Ну, неяк дзіўна, так не працуе. Так? Таму как бы, ну, для мяне, гэта асабісты такі погляд на свет, для мяне беларускі бізнес гэта, ну, за мяжой, гэта бізнес, ён павінен ці даваць працоўнае месца беларусам, а азначае працаваць на інтарэсы беларусаў, ці вырабляць тыя самыя прадукты беларускія. Магчыма, гэта сыркі тыя самыя, магчыма, гэта World of Tanks, я не ведаю, ці лічым мы беларускія самыя World of Tanks беларускім ці не, я не ведаю, сапраўды. Гэта такі міжнародны прадукт. Ці ён павінен рабіць тое, аб чым казаў гаспадар Павел. Ён павінен прымаць удзел у той часткі, якая для яго магчыма, у нейкіх грамадскіх праектах. Ну, канешне, першую чаргу мы кажам пра грошы, але ж не толькі пра грошы. Яшчэ досвед, яшчэ шмат чаго можа быць вакол гэтага. Калі адная з гэтых функцый працуе, тады гэта нацыянальны бізнес. Зразумела. Калі нічога з гэтага няма, калі ты просто з'ехаў як прадпрымальнік, как бы карыстаешся гэтымі самымі лепшымі магчымасцямі, але таксама і перашкодамі, якія ёсць у бізнесоўца, які з'ехаў з Беларусі, то ніякага дачынення да Беларусі ты не маеш. Ты нармальны стаў нармальны польскі прадпрымальнік, паспяховы ці не паспяховы. Я ведаю шмат такіх прадпрымальнікаў, якія ўжо, дзякуй Богу, больш-менш паспяховыя. Но гэта не, у гэтым выпадку не ідзе справа пра нацыянальны бізнес. Таму у меня вось такія тры фактары, на якія я арыентуюся, но калі б мы ўсё ж такі паглядзелі так дзесьці з Марса, то, напэўна, былі бы не гэтыя тры фактары. Напэўна, мы пачалі бы шукаць нейкія каштоўнасці беларускія, якія адрозніваюць беларусаў ад расейцаў, палякаў, літоўцаў, украінцаў. І калі б мы іх знайшлі, я не ведаю, ці існуюць они ці не, калі б мы іх знайшлі і бачылі, як гэты бізнес адлюстроўвае гэтыя каштоўнасці, то гэта был бы больш дакладны, больш грунтоўны адказ, але мы не можам себе адказаць, што гэта за каштоўнасці такія. Таму пакуль так. Я уклаўся ў 5 хвілін. Так, падсумуем гэтыя тры фактары. Працоўнае месца для беларусаў. Раз. Вырабленне беларускіх тавараў, паслуг. Два. З ярка такой адлюстраванай беларушчынай. Ну і трэцяе, гэта удзел у грамадскіх праектах. Окей, дзякуй. Павел, што вы на гэта? На гэтыя тры фактары? Да, я в поиске просто. И я бы вернулся все-таки, что такое белорусский бизнес. Хорошая концепция Портера, я люблю ее, по поводу национальной конкурентоспособности. Бизнес национальный достигает успеха в тех отраслях, в которых национальная культура позволяет сгенерировать наиболее эффективные методы управления. Ну, я обычно простой пример привожу. Автомобилестроение. В Германии одна единственная премиум марка Porsche, остальное масс-маркет. В Италии одна единственная масс-маркет Fiat, все остальное бесконечное Ducati, Maserati и так далее, и так далее. Понятно, да? Тогда что белорусы? Вот ты же задавал вопрос, в чем наша особенность. Ну, во-первых, мы любим решать нестандартные задачи. Это, конечно, и Лукашенко помог, как бы все время загоняя бизнес в угол. А с другой стороны, это и в тутейшести нашей присутствовало. И посмотрите, что такое логистика? Это бесконечный хаос. Строительный бизнес белорусский успешно двигается по Европе, потому что это все время в хаосе. Да? Что такое программирование? Это создание того, чего вчера не было. Непонятно, что нужно сделать, правильно? И белорусы успешно справляются с непонятными задачами. Вторая характеристика. Мы делали программу «Развивай свой бизнес» со шведами.
И после второй программы наш шведский партнер говорит, а он работал в Украине, в Польше, в России. Он говорит, а у вас у белорусов в головах нет политических границ, когда они делают бизнес. Но мы привыкли адаптоваться под любые, так сказать, сети. Поэтому у белорусов нет страха войти в любую страну, затеять любой бизнес. И это как бы не является барьером каким-то. А что еще мы умеем хорошо делать? Мы умеем, а что плохо? Мы отлично делаем продукты и продаем плохо. Маркетинг для белорусов это, вот тут, ну не хохлов, а в смысле украинцев брать, альянс с ними просто будет давать потрясающий результат. Отличный продукт и отличное продвижение тогда. Ці он буде белорусский, ці уже украинский. Не, продукт важнее, чем продвижение. Так что будет... Не, в том, кто владеет контрольным пакетом. Поэтому вот мы должны увидеть этот белорусский бизнес, и он будет двигаться по миру дальше. Его участие в политической жизни, я уверен, что оно будет происходить, потому что 2020 год стал переломным, и мы стали осознавать себя белорусами. Да? И если ты осознаешь себя белорусом и гордишься этим, то это белорусский бизнес. А если не осознаешь и не гордишься, то не белорусский бизнес. Но у меня все. Дякую. Я б хотела звярнуцца да апошняга, Наталья, калі ласка, яшчэ удакладню у Паўла. Хотела так звярнуцца да вашага апошняга даследавання паттерны і перспектывы развіцця бізнеса з беларускімі карнямі за рубежом. І вы там выдзяляеце 3 тыпы бізнеса, і ўсе яны разглядаюць Беларусь як патэнцыйны рынок, на які вярнуцца, калі будуць там пазітыўныя змены. Ці гэта азначае, што бізнес беларускі? Ці гэта з'яўляецца нейкім таким фактором, показчиком? С точки зрения будущего, вот эта иммиграция очень позитивная. Послушайте, у каждого явления есть позитивная и негативная сторона, правильно? Негативная — уехали, позитивная — в будущем сработает привлечение капитала в страну. Если мы посмотрим Китай или Польшу, как два таких похожих, но различных примера, то иностранные инвестиции в Китай привели китайцы с американскими паспортами. В Польшу после 90-го года хлынул поток инвестиций тоже с американскими и европейскими паспортами. Ну, я надеюсь, наши, может, не успеют получить паспорта, когда поток хлынет. Но как бы это важная база для того, чтобы страна интегрировалась в те страны, куда мы эмигрировали. Ну, то есть Евросоюз и США. Дякую. Наталья, ці вось такія згрупаванні, такія супольнасці бізнесоўцаў за мяжой, ці яны дапамагаюць бизнесам белорусского походжання заставаться белорусскими по сутности? Ну, у меня тоже сейчас вопрос к залу. Скажите, пожалуйста, кто из вас знает, что такое БСБ? Ну, поднимите руку. Кто знает? Ага. А кто был на мероприятиях? Те же самые люди. Смотрите, еще есть много людей. Но мы так широко себя не продвигаем. И вот выстраивание БСБ, оно идет как раз от людей, не от рекламы, не от охватов, не от того, чтобы сразу много-много-много, а потом выбрать что-то, а от того, чтобы найти своих, и эти свои приведут еще своих. Немножко уже сейчас история. Вот в Украине мы возникли 3 года назад, ну как 3, 21, да, уже 3 года назад, осень 21 года. И до войны еще успели зарегистрироваться. 24-го должно было быть открытие, всем это рассказываю. Ассоциации, мы зарегистрировались как ассоциация в Украине. Когда я приехала сюда, вот уже 2 года, мы только выходим на регистрацию ассоциации. То есть сообщество превращается в ассоциацию. Почему так долго? Может, мы такие вот ленивые? А потому что сообщество, так сказать, становилось, росло. И за эти 2 года
люди приходили сначала вот с такими общими проблемами, как легализоваться в Польше, в Литве, потому что мы в Литве тоже существуем, как решить проблемы открытия компании, ИП, что делать с этим рынком, как работать с клиентами и так далее. Вот такие вот проблемы, которые они выносили на наши мероприятия, и мы старались их, так сказать, тушить, закрывать. И в какой-то момент появился запрос, а я хочу иметь партнера. Мне интересно поработать с этими белорусами, которые тоже здесь делают бизнес. И я смотрю на меня вот буквально, наверное, в середине 23 года посыпалось. А подскажите мне, кто там работает вот в этой сфере. А подскажите, кто вы знаете вот этого. А вот этого, вот этого. И я вот сейчас закрываю вот эти перекрестные взаимодействия. И отсюда же пошли конфликты. Да? Простите. Вот это на слово конфликты. Это задумано так, все задумано, потому что мы любим это слово. Значит, и дальше появилась необходимость определить правила нашего взаимодействия. И скажу, что вот весну сейчас мы посвятили 2 сессиям, там, опросам еще, и работы над внутренними правилами, стандартами. У нас было 2 сессии. Одна прошла 24 марта, вторая 22 июня. Одна была в Белорусской пуще. И там мы определили свое ценностное предложение. И вот сейчас коллеги говорили о том, что такое белорусский бизнес. Я скажу, что 20 человек с Украины белорусский бизнес был, с Киева приехали. Приехали с Вильнюса, приехали со всей Польши, 6 городов Польши. И люди определили, что белорусский бизнес на первом месте – это честный, порядочный бизнес. Второе, мы любим учиться, они определили. Мы любим технологии. Третье, то, что они определили, это участие в культурных мероприятиях. Это вот эта национальная самоидентификация и желание себя чувствовать белорусом. И, кстати, тоже показали, и еще был момент, когда они сказали, ну мы точно не лукашист. Вот это вот четкий еще водораздел, синий, не синий паспорт уже существует здесь. Белорусский бизнес. Ну, мне вот это, конечно, выборка небольшая, я не претендую на какие-то исследования очень большие, но это то, что вот у нас происходит, таких наиболее активных людей, которые взялись за формирование. Какая была идея, с которой я вышла? Это быть вместе, быть частью своего общества, не чужого общества, даже находясь за границей. И пока еще я, так сказать, вот, ну, как сейчас создатель BCB Community, который становится в Польше ассоциацией, эту идею, она еще до сих пор меня вдохновляет, я ее несу, но она уже сейчас переформатируется, и новая идея, она будет связана с интеграцией в польское общество, с тем, как взаимодействовать с поляками на равных. Мы вот на последней сессии очень интересно проработали эту тему, и скоро, конечно, вынесем, так сказать, на ваш суд. Кроме того, прошел опрос, и люди сказали о том, что они пришли в БСБ, там в топ-5 было, чтобы быть среди белорусов. Конечно, в первую очередь обмениться практиками, искать партнеров и так далее, но вот это тоже, там было 20 пунктов, входило в топ-5. Поэтому мне кажется, что мы ничего не делаем, что не выходит на живое взаимодействие. То, что не нужно, не делаем. Не делаем то, что пока еще люди не готовы воспринять. Вот готовы взять ответственность? С ответственностью тоже есть вопросы там, да, вот сейчас на последней сессии, ага, я уже готов поделить и делать вот в этом направлении. Значит, начинаем делать. Ну, ответственность, как мы понимаем, это же не только про «дайте мне, я здесь главный», это про то, что я умею делать и за что я готов отвечать, за свои компетенции, опыт. Ну, вот мне кажется, мы про это все-таки решаем этот вопрос, о котором ты говоришь. До вас аккурат у меня так, питание. Добавить, да? Пожалуйста. Ну, добре. Я тут как его, поумничаю. Что делают клубы? Бизнес-клубы, там, масонские клубы, там, не знаю, ротари-клубы и так далее. Они снижают так называемые транзакционные издержки. Транзакционные издержки – это те затраты, которые вы несете до заключения сделки. Когда вы вступаете в клуб, у вас коммуникация с членом клуба происходит быстрее, затраты транзакционные снижаются. И тогда количество сделок возрастает, и можно сделать более эффективные бизнесы. Поэтому это очень хорошо работает, и поэтому мы в Литве сейчас делаем ротари белорусские и NBI, или
BNI, как он? BNI. Ну, я там член, да, забываю, как называется. Белорусские. И какие-то еще белорусские тусовки твоя там происходят и так далее. Это все очень, еще раз, важный элемент снижения транзакционных издержек. Позвольте, очень буквально секунду, очень хотела об этом сказать. Все, другая полова пошла. Да-да-да, кроме этого, туда зачтется мне. Кроме того, что мы среди активистов провели обсуждение наших правил там, и у нас прошли такие бизнес-дискуссии уже, не в формате там, выступлений спикеров и так далее, а именно дискуссия среди строителей. Может, кто-то присутствовал или знаете, было в апреле мы собирались, больше 20 человек, и тема была как раз вот ремонт под ключ, какие правила взаимодействия с заказчиками, с партнерами. И я удивилась глубине дискуссии, когда люди действительно включились, мы через кейс шли и начали говорить о тех болях, которые есть при взаимодействии со своими, с поляками и так далее. Я когда ехала дальше, ну это был вечер, просто не каждый день на такси, но ехала, смотрела на красавицу Варшаву, и я впервые почувствовала себя дома. Я поняла, что Варшава мой дом за 3 года после этой встречи. Дякую. Ну, у мяне ёсць свае мэты датычныя гэтай дыскусіі. Мяне ўсё ж такі цікавіць такая грамадзянская актыўнасць, грамадзянская пазіцыя беларускага бізнеса. І таму у мяне пытанне да Паўла зноўку. Вярнуся да гэтага даследавання, зацытую на старонцы 15. Там было пра рызыкі, якіх баяцца беларускія бізнесы за мяжой, што там дрэнна ставяцца да беларускага бізнеса, што будуць праблемы з легалізацыяй. И цитата такая по-российски. По ожиданиям бизнеса, наступление этих рисков будет более вероятным в случае снижения, внимание, финансирования и активности белорусских общественных организаций и демократических сил, а также уменьшения их влияния на политические решения в отношении белорусов. Предприниматели по-прежнему видят в таких организациях своих заступников, которые способны сохранить проблемы белорусов в фокусе внимания властей, принимающих стран и ЕС в целом, а также влиять на принятие политических решений. И вот тут у меня питание. Ті бізнеси увогуле адрозніваюць трэці сектор і палітычны, і палітыкаў, палітычныя арганізацыі, грамадзянскія арганізацыі, што яны называюць грамадзянскімі арганізацыямі, і па вашых адчуваннях, ці беларускі бізнес увогуле ўсведамляе, што каб нешта патрабаваць, трэба за гэта заплаціць. І ці ён усведамляе сябе такім суб'ектам, які таксама разам з грамадзянскімі і палітычнымі арганізацыямі нясе адказнасць за нашу будучыню. Но ты понимаешь, я ж как бы, если исследования, интервью не делали, то мнение свое личное без этого я не высказываю. Раз. Мы имеем такую сложную ситуацию, потому что хвосты у бизнеса у всех практически в той или иной мере есть. При этом у большинства, ну, значимой части, социальная активность присутствует, ну, особенно у выехавшего бизнеса. И это все вместе сложить довольно трудно. Ну вот мы сейчас работаем над созданием факультета экономики и бизнеса в ЕГУ, да? Ну, как пример просто. Это, ну, там 2 факультета возникают, которые финансово устойчивы должны быть. Программирование, он работает, но компания, которая создавала это, вышла там формально, да? А сейчас мы создаем вот филиал тоже, Байсеп называется. И мы бы хотели поддержку бизнеса для развития факультета. И мы начали работать, и потом кто-то, там какой-то мальчик на государственном телевидении что-то сказал про ЕГУ. И сразу все потоки захлопнулись, да? То есть сейчас надо перестраивать.
То есть, значит, нужно отработать нам какие-то методы легализации социальной активности. Но мне понравилось мероприятие, например, в Вильнюсе «День холодника». Я подумал, почему не делать праздник «День драника». А Тутака тоже прекрасное мероприятие, где можно иметь социальную активность без хвостов больших. То есть это нам нужно найти способы сотрудничества широкого, потому что узкое существует. А дальше ты спрашиваешь, понимают ли люди, что политические структуры защищают их. Да. Ці яны адрозніваюць грамадзянскія ад палітычных? Бо я ведаю па сабе, што я не адрознівала яшчэ там 4 гады таму. Да, не очень отрознивает. Но процесс идет, у тебя быстрее шел просто, потому что ты активно работала, а у остальных есть, ну, понимание как бы есть, отчувание есть, а вот понимание, наверное, еще не совсем созрело. Да. Дзякуй. Павел ужо пачаў пра пазітыўныя кейсы, больш пра такую сацыяльную актыўнасць, ну, індывідуальную, так? Альбо масавую, калі можна індывідуальна ўключыцца ў нешта масавае. А памятаеш, ты таксама ўдзельнічаў у соўшал-вікендзе. Ці ты мог бы некалькі, ці вы, Александр, маглі б некалькі словаў сказаць пра гэты праект, якая была яго ідэя, якія былі эфекты. І вось гэтая супраца бізнеса і некамерцыйнага сектара найбольш мяне цікавіць. Ну, давайте я сейчас трохи про лічбы поразмаўляю. Ну, па-першае, канешне, заснавальнікамі соўшал-вікенда был, наколькі я памятаю, у тым ліку і Тутбай і Зісер, і яго там галоўная асоба, якая з ім асацыюецца, это Александр Скрабовскі. Я вчора з ім списываўся ў інтэрнэце і прасіў некаторыя лічбы, как мы маглі паразмаўляць все ж таки ў лічбах, а не там дрэнныя ці добрыя. Так? І таксама я буду абапірацца на даследаванне, якое рабіў Данільчук, Дмітрий, разам з Бюрокам, але Данільчук. Таксама ёсць некаторыя лічбы наконт таго, колькі увогуле беларускага бізнеса ёсць за мяжой. Данільчук, Скарбовскі. Як гэта выглядае? Так вось, найбольш вялікім такім калектыўным праектам пра сацыяльную адказнасць был той самы соўшал-вікенд, і лічбы выглядаюць так. За 4 гады было праведзена 16 мерапрыемстваў, 4,5 тысячы праектаў удзельнікаў, і больш за 1 мільён сабралі беларускія бізнесоўцы і дапамаглі сацыяльным праектам Беларусі. Вось такія лічбы. 1 мільён за 4 гады. Гэта был найбольш буйны, найбольш цікавы праект. Я павінен падкрэсліць, што тут справа ідзе о цалкам сацыяльным такой адказнасці, не ў выключна палітычным сэнсе. Таму што палітычны сэнс гэта другое. Каб соўшал-вікенд пачаў дапамагаць беларускаму народнаму фронту, напэўна, ён бы і тады недоўга трымаўся бы ў Беларусі. Так вось, мы кажам менавіта пра сацыяльную адказнасць у тыя часы і ў той, до нас прыйшоў чалавек з ружом, у тыя часы, калі гэта было магчыма. Яна выглядала так: 1 мільён за 4 гады. Але ў Беларусі 400 тысяч зараз, ну, зараз трохі менш, людзей, якія з'яўляюцца малымі сярэднімі бізнесоўцамі. Як гэта выглядае? Зараз 250 тысяч прадпрымальнікаў было, 270 тысяч, і яшчэ трохі больш за 100 тысяч гэта мікрабізнес, малы бізнес, сярэдні бізнес. 400 тысяч. А колькі ж у нас прадпрымальнікаў, якія лічаць себя беларускімі за мяжой? Прыкладна 20 тысяч у Польшы, але 8 тысяч прадпрыемстваў і 12 тысяч індывідуальных прадпрымальнікаў. Мы павінны разумець, што паміж сярод іх вялікая частка гэта праграмісты, якія сталі індывідуальнымі прадпрымальнікамі Польшы, і гэта амаль не бізнес, гэта асобы. У тым ліку з гэтых 8 тысяч прадпрыемстваў гэта 1300 прадпрыемств у лагістычнай галіне, частка з якіх зроблена проста пустышка, каб выглядаць як еўрапейскі бізнес, але насамрэч гэта беларусы, якія сядзяць за мяжой унутры краіны і нічога больш за гэту штэмпсель не маюць. Ёсць у Літве, ну, цифры амаль на парадак меншыя, ёсць частка у Латвіі, таму мы павінны казаць пра агульную лічбу, можа быць, да 25-27, калі мне Павел паправіць,
можа будет таксама добра. Але сярод іх мы бачым, ну, то бок калі мы параўнаем, колькі было ў Беларусі, колькі ёсць зараз, лічба будзе адрознівацца ў 15 раз. І калі там мы змаглі забраць мільён за 4 гады, то трэба взяць гэты мільён, падзяліць на вось гэты суадносіны і сказаць себе так: беларускі бізнес за мяжой гатоў удзельнічаць у некай сацыяльнай часткі, яму трэба прапанаваць гэты удзел, але не трэба разлічваць, што ён можа пацягнуць у даны момант на сябе як бы ўсё. Гэта немагчыма, і гэта была бы такая фантазія. А што ўсё? Ну а які бюджэт цалкам грамадскіх праектаў за мяжой? Ён вымяраецца ў мільёнах. Ты не пра палітычныя зараз? Не пра палітычныя. Пра адукацыйныя, пра дапамогу палітвязням, калі гэта не палітычны праект, пра дапамогу тым, хто з'ехаў і так далей. І ён вымяраецца ўсё ж такі ў зусім іншых лічбах, таму гэта тренд, які павінен разгортвацца, але ён не можа пацягнуць. Но адказвае на твоё пытанне, ваше пытанне, якое было першым, 4 гады, 1 4,5 тысячи удзельнікаў, не ўсе з іх атрымалі грошы, але былі вельмі такія іскравыя і добрыя прыклады такого ўзаемадзеяння бізнеса і сацыяльнай часткі грамадства. Ну вось больш мяне цікавяць эфекты не фінансавыя, толькі гэтае ўзаемадзеянне, ці гэта неяк змяніла, ці гэта змяніла правілы гульні, ці гэта паўплывала на вось гэтае ўзаемадзеянне і бачанне адзін аднаго грамадзянскага сектара і бізнесовага. Я бы ўвогуле казаў, ну слухайце, некае адчуванне сацыяльнай адказнасці, да гэтага ж трэба дарасці і дарасці прадпрымальніку. То есть гэта пачынаецца не тады, калі ты уклаў першыя грошы, не ведаеш, будзе завтра прыбытак ці не. Гэта пачынаецца, калі ты больш-менш уже адчуваеш сябе ўстойлівым, і ты як разумны чалавек адчуваеш, што цябе акрамя асабістага жыцця яшчэ хвалюе нейкі унёсак у нейкі іншыя напрамкі. Не ва ўсіх гэта адчуванне ёсць, і гэта нармальна, тое, што не ва ўсіх, но гэта на некам узроўні пачынаецца. І напэўна 10-тыя гады былі менавіта тымі гадамі ў Беларусі, калі гэта пачало адчувацца не толькі ў гэтай галіне паміж суадносінамі беларускага бізнеса і вось гэтай НКО, але ў іншых. Ведаеце, маі сябры учора ўспаміналі, як змяняўся Мінск у 10-тыя гады, як адчуванне горада мянялася, і як пачыналася адчуванне нас у горадзе. І вось суадносіны паміж беларускім прадпрымальніцтвам і НКО гэта таксама адчуванне нас цалкам, а не па частках. Дзякуй. А як увогуле гэта ў свеце адбываецца, гэтае ўзаемадзеянне паміж сектарамі? Можа, Наталля нам раскажа пра той праект, пра які ты ўспамінала, толькі вельмі коротка, каб яшчэ з залі некалькі пытанняў, і да Паўла ў мяне ёсць вельмі важнае пытанне. У свете, я бы сказала, как еще в БСБ, у нас очень коротко, да, мы начали вообще-то, нащупали сначала интуитивно это взаимодействие культура-бизнес и провели еще в начале 23-го бизнес-колядки с польским театром, современная сцена, стали они нашими друзьями потом, хотелось чувствовать себя, чем мы от поляков отличаемся, как белорусы. Я видела, что люди на это направили. Потом у нас есть взаимодействие со спортом. У нас есть такая звездочка, как Саша Герасименя, которая с самого начала с нами. И мы уже 2 бизнес-завтрака, очень вдохновляющих, с ней провели. И считаем ее таким внутренним энерджайзером в нашем сообществе. И еще одно взаимодействие – это политика. Бизнес-политика. Я сейчас плавно перехожу на тот кейс, о котором я рассказывала. Да? Мы сходили в Сейм на заседание правительственной комиссии по бизнесу, по предпринимательству, польский, где были депутаты. Уже 5 человек, мы уже 2 раза там были, наши люди, я видела, очень вдохновились этим. Они вдруг увидели, что их проблемы реально могут решаться на этом уровне, как это так и как выстраивать это взаимодействие. И пример. Мы в прошлом году были в Германии, благодаря Бюроку, Павлу Данейко, посетили там все такие организации, которые бизнесом занимаются. И одна из площадок, где мы были, называется «Будущее Берлина». Это настоящий форум города,
где встречаются разные мнения, и они работают над проблемой. Вот важно, чтобы площадка работала над проблемой. Проблема у них — это насколько вот это отчуждение бизнеса и общества вообще гражданского можно преодолеть и как это преодолевается. Оно там тоже растет, так же, как у нас оно и как бы и не падало, да, то есть постоянно тоже растет. Вот. И как учитывать мнение умных, образованных людей, их опыт в принятии политических решений. Ну, как пример, у них вообще есть на этой площадке Союз коммерсантов и бизнеса Берлина, которые в постоянном составе собираются и ведут дискуссии. Вот обращу еще внимание, наши белорусские политики, я вижу, и не только, увлеклись таким форматом, как баттлы. В стиле, знаете, вот Байден-Трамп, да, то есть включая оскорбления там и так далее. То есть вот я смотрю, постоянно эти идут. Вот я бы хотела, чтобы это было как там, в будущем Берлине, как в защищенном формате, дискуссия, где учитываются самые важные аргументы, где они оцениваются, где уважительно относятся к любому мнению, если это человек заслуженный в своем обществе. А у них, кстати, там в постоянном составе таких 70 человек из разных сфер, и они очень быстро образуют под проблему нужную рабочую группу. Ну и вообще где-то около 1500 работает волонтеров. Очень большой показатель здесь, вот, когда есть волонтеры в таких площадках, движениях. Вот. И 30 постоянных рабочих групп, то, что я из цифр запомнила. Ну и мы, кстати, тоже, возвращаясь к сообществу, не могу не вернуться, БСБ. Сейчас в конце июля едем на Мазуры. 26-28, ну, небольшой группой, там 20 человек наших бизнесменов с Польши, по всем, практически Белостока тоже едут, из Вроцлава. И тему мы берем, это такой уже над бизнесом, немножко выбор ниши на польском и не только рынке. Ну, вы, кстати, можете еще впрыгнуть в вагон, последний есть немножко мест. Подойдите ко мне. И будет холодник там, мы специально его везем тоже, вот, чтобы это тоже все у нас было. Все, спасибо. Дякую. Павел, што рабіць? Што рабіць, каб беларускі бізнес, беларускі грамадзянскі сектар, палітычны, каб мы ўсе пачалі ўзаемадзейнічаць, каб мы бачылі адзін аднаго, каб мы пачалі дыялог, каб мы рабілі адзін аднаго сільнейшымі і разумелі, што гэта наш лёс, нам з гэтым працаваць. Вакол чаго можа быць гэтая супраца? Ці гэта павінна быць нейкая пляцоўка, платформа, нейкая дзейнасць супольная? Якія ідэі? Хіба пачну з аднаго важнага моманту, думаю, важнага для ўсіх. Скажу наўпрост, калі ў нас не будзе нацыянальнага бізнесу, у нас не будзе незалежнасці. На сённяшні дзень улада фактычна сканцэнтравана не толькі ў руках Лукашенка, а ў руках буйнога алігархата лукашэнкаўскага, прывязанага і да яго, і да Расіі. І фактычна нават калі ён памрэ заўтра, паслязаўтра ці праз 2 гады, улада будзе не ў беларускай дэмакратычнай апазіцыі, а ў руках алігархата. Таго алігархата, які сфарміраваўся, хаця, канешне, мы не можам параўноўваць ту з'яву, якую я называю беларускім алігархатам, з тым, што ёсць ва ўкраіне, калі мы звычайна кажам пра алігархат, калі бізнес уплывае на палітыку, а не наадварот. Але галоўнае тое, што у беларускіх не беларускіх, лукашэнкаўскіх буйных прадпрымальнікаў ці бізнесоўцаў сканцэнтраваны вельмі вялікія рэсурсы, пры дапамозе якіх яны будуць легко маніпуляваць нават апазіцыі, купляць яе, прадаваць яе. І гэта было неаднакротна ў той же самай Украіне ці ў Расіі. Другі момант, калі ў нас не будзе ўласнага буйнога нацыянальнага бізнеса з глыбокай свядомасці, буйнога, я не кажу пра прадпрымальнікаў, тут збольшага казалі пра дробнае і сярэдняе прадпрымальніцтва. Гэта добра, але хутчэй гэта не той ресурс, які можа сканцэнтраваць у імгненне велізарныя
велізарная колькасць фінансаў, каб, скажем, паўплываць на сітуацыю не толькі ў Беларусі, але нават у замежжы. Другая пагроза для Беларусі гэта расійскі алігархат, які таксама мае ўплывы даволі вялікія ў Беларусі. Гэта Мазепін, дарэчы, беларускі Мазепін, прадпрымальнік ці не беларускі, які з'яўляецца галавой Уралкалія, так, адзін з буйных алігархаў расейцаў. Яны таксама будуць уплываць на беларускую палітыку пасля незалежнасці і могуць якраз такі падрываць нацыянальную стабільнасць і нацыянальную бяспеку. Гэта трэба разумець, і гэта трэба таксама ўсведамляць і тым людзям, якія займаюцца бізнесам, сярэднім, буйным бізнесам за мяжой, які яшчэ знаходзяцца на стадыі фарміравання нацыянальнай свядомасці. Шмат чаго будзе ў Беларусі будучай залежаць ад буйнога нацыянальнага бізнесу, менавіта буйнога беларускага нацыянальнага бізнесу, які будзе фінансаваць у тым ліку нейкія там палітычныя партыі ці палітычныя праекты ўнутры Беларусі. А гэта вельмі важна ў перыяд трансфармацыі і пераходу ўлады ад дэмакратычнага, ад аўтарытарнага рэжыму да дэмакратычнага. Другі момант, што рабіць зараз. Так, зараз у межах беларускай палітычнай супольнасці мы назіраем крызіс і назіраем таксама дэвальвацыю давера. Гэта вельмі праблематычна для будучых палітычных сіл і структур. Перш за ўсё губляецца давер з боку бізнеса, бо не трэба таксама лічыць, што бізнес будзе ўкладаць грошы ў тыя праекты, якія па іх меркаванню працаваць не будуць. Яны будуць працаваць, а яны будуць укладаць грошы толькі тады, калі будуць бачыць, што з гэтых праектаў будзе нейкі сэнс. Таму ад палітычных супольнасцяў і тых розных структур, офіса Ціхановская, АПК, там, каардынацыйнай рады патрэбна ў тым ліку палітычная і сацыяльная адказнасць перад сярэднім ці буйным нацыянальным бізнесам беларускім, які знаходзіцца за мяжой, каб гэты бізнес мог укладаць грошы ў тыя ці іншыя палітычныя праекты. Калі гэтыя палітычныя праекты будуць толькі фармальнымі і імітацыйнымі, яны ніколі не змабілізуюць вакол сябе буйных нацыянальных рэсурсаў і будуць зарыентаваныя выключна на праекты замежных арганізацыяў, грантадаўцаў. А як толькі палітыка беларуская, нацыянальная, зарыентаваная становіцца на гранты, праекты, падтрымку з іншых крыніц, не нацыянальных, а з іншых крыніц іншых краін, ён перастае, гэтая палітыка, быць нацыянальнай. Яны будуць рэалізоўваць выключна тыя праекты, на якія атрымоўваюць грошы. Гэта адна з ключовых і грунтоўных прычын, чаму апазіцыя да 2020 году фактычна змаргіналізавалася і не мела ніякага ўплыву на беларускую рэчаіснасць унутры краіны. Тое ж самае, на жаль, тыя ж самыя тэндэнцыі назіраюцца і зараз. Палітычныя групы, ініцыятывы пераключыліся якраз такі на грантавую падтрымку, а гэта азначае смерць гэтым палітычным структурам. Раней ці пазней гэтыя палітычныя беларускія структуры да гэтага прыйдуць. Ну і апошні такі прыклад, чаму неабходна мець нацыянальны буйны бізнес. Ну, гэта Белсат. Вось польскі ўрад падтрымоўваў гэты праект. Ён у той ці іншай меры быў эфектыўны, перш за ўсё для развіцця нацыянальнай мовы, нацыянальнай свядомасці, нацыянальных праектаў, медыяльных праектаў, фільмаў, навінаў і гэтак далей. Гэта вельмі важна. Нягледзячы на тое, што знаходзілася тэлебачанне за мяжой, тым не менш яно имела важную ролю ў інфармацыйнай прасторы Беларусі, асабліва зараз, калі вядзецца гібридная вайна інфармацыйная супраць краіны. Ну, польскія улады вырашылі, што трэба трансфармаваць, змяняць сітуацыю. Ну і, безумоўна, наступіла праблема, фактычна Белсат ператрансфармоўваецца і, магчыма, не будзе існаваць ужо як такі вельмі важны ресурс. Быў бы нацыянальны буйны бізнес, было б нацыянальнае тэлебачанне. Окей, адказу, што рабіць няма. У вас ёсць, я так разумею, каментары. Павел хацеў спачатку, але я б хацела таксама даць мікрафон да залі, і я не ведаю, колькі ў нас часу.
яшчэ ці ёсць нехта не 5 але мы хвілін. пачалі на 10 хвілін пазней 15 хвилин у нас есть. Поважанные, Нікога няма з а есть арганізатараў. пытання? Поднимите, пожалуйста, руку. Я вижу, так трохи засумовали. Колькі есть пытання? Раз, два. Добре, тому я дам себе, сам себе дам микрофон, волю дам, и прокомментую трохи тое, что казаў Павел, спадар Павел. Ну, по-перше, я бы не казаў яшчэ про Белсат в мінулым часе. Все ж таки Белсат жив и плануе жить. Как бы моя атмосфера выходит, и контракт до конца года есть, и далее будет, напэўна. Таму все будет с Белсатом добра. Уж наколькі ён добры ці дрэнны, я не ведаю, але я такі вельмі удзячны Белсату, тому что менавіта благодаря ему и працы Игоря Кулея я все ж таки могу так зараз размаўляць по-беларуску. Это уже каштуе некаторых грошай польскіх падаткаплатнікаў. Гэта ўжо адзнака нацыянальнасці. Ну так, дзякую. Но насамрэч мне вельмі прыемна, потому что калі ты кажаш по-беларускі, у тебе змяняецца погляд на свет. Гэта праўда. Ты адчуваеш свет па-іншаму. Ну далей. Наконт как бы беларускага бізнеса, які как бы павінен плаціць палітыкам, а інакш яны працуюць за гранты, і гэта мяняе іх погляд на свет. Гэта таксама праўда. Для мяне было вельмі дзіўным, ведаеце што? Апошні пакет санкцыяў Еўрасаюза выглядае так. Па-першае, фізічныя асобы беларусы не маюць магчымасці прывезці туалетную бумагу ў Беларусь. Я не жартую. Па-другое, прадпрымальнікі з беларускімі паспартамі, але без ВНЖ і сталага побыта не маюць магчымасць, павінны зачыніць лагістычныя кампаніі. Гэта санкцыі дыскрымінацыйныя па пашпарту. Па-трэцяе, чамусьці как бы беларускія кампаніі ўнутры Беларусі, якія не маюць ніякага дачынення да рэжыму, не маюць права атрымліваць паслугі аўдытарскія, архітэктурныя ад захадных кампаній. Гэта ўсё напісана ў гэтым пакеце. Ён уступае ў моц, частка ўжо працуе некалькі тыдняў, частка уступае на пачатку, ну, праз 2 тыдня. І ўсе дэмакратычныя палітыкі ніводзін нічога не сказаў. Гэта адлюстраванне таго, аб чым кажа Павел. Як ты можаш змагацца как бы супраць вось гэтага, калі ты тут атрымліваеш грошы? Таму гэта вельмі небяспечна, але ж как бы прадпрымальнікі ж не ідыёты, яны таксама гэта бачуць. І таму как бы ўсё на сваіх месцах. Гэта мои такія злыя заўвагі, таму што я ўнутры і вельмі па гэтаму поводу напружаны. Вось, закроюсь далей і дам тебе. Дзякую. Яшчэ адзін каментар, а я выходжу да залі. І да, ўжо пачынаем з комментарий. пытанняў? Я просто, Павел, по поводу того, что ты как-то говоришь общими вещами такими. Крупный бизнес, что такое? В Беларуси особая структура бизнеса. Но у нас частный сектор генерирует от 50 до 60% ВВП в 2020 году, как считается. При этом только 25% ВВП генерирует малый и средний бизнес. Куда входят и государственные компании, малые и средние. Да? Значит, но что такое крупный бизнес по статистике? Это больше 500 человек. Значит, у нас сложилась удивительная структура, потому что через трансформацию торговых каналов в начале 90-х в производство, я не говорю, как это происходило. Одна известная компания. То есть продажи 18% рынка, потом создание производства и 70% рынка. Да? И таких групп достаточно много. Того, что крупное по российским меркам, у нас на пальцах 2 рук, может быть, максимум. Понимаешь? Поэтому реально вот с такой точки зрения у нас средний бизнес доминирует очень сильно. Дзякуй. Нас уже просят коллеги. В политике в Беларуси бизнес не имеет вообще никакого влияния. Пока, ты хочешь. Дзякуем. Одно пытанне толькі ў нас, бо аднак наступная дыскусія ўжо прайшла і нас выганяюць. Вітаю всіх, вибачайте за трасянку. Ви упомянули буйний бізнес, санкції, політику і настрой у супольності, у обществі. Як ви лічите, ці ёсць будучыня у беларускіх сеткаў буйнога бізнеса? Яны будуць развівацца
не ведаю, по розным тэрыторыям. Не топкі які-небудзь там адзін рэстаран, а, напрыклад, цэлая рэстаральная сетка ці магазины, якія тут адчыняцца ў Польшы, Грузіі, Літве, Даніі і так далей. Ці ёсць будучыня ў такіх сеткаў, таму што ёсць настроі общества, и не будет ли бойкотирования таких сеток? Я откажу. Нас выгоняют. Хорошо. Глядите, на конт сеток белорусских ресторанных хуткага харчавання вельмі добра калісьці адказаў спадар Прокоп'ев. Он адказаў там дакладна, што патрэбна быць, каб беларуская кухня стала фанам і стала такой же вядомай, як украінская, ці кітайская, ці японская. Нам яшчэ вельмі далёка не да бізнеса, які будзе разгортвацца, а да таго, як беларуская кухня стала гэтым таварам, з якім магчыма працаваць. На жаль, гэта так. Таму няма. Зараз няма. Другое. Калі вы кажаце пра раздробны гандаль, то тут таксама ёсць такое пытанне. Калі вы кажаце пра тое, ці могуць беларусы асобныя зрабіць сваю жабку, веру, могуць. А ці можам мы зрабіць жабку з беларускімі таварамі? Не можам. Будзе недастатковы попыт. Недастатковая прапанова, недастатковы попыт. На гэтым зараз магчыма пабудаваць такі асобны малы бізнес. Ведаеце, малая крама ў Варшаве, малая крама в Вроцлаве, но не бачу, як зрабіць буйны бізнес. Дзякуй, дам магчымасць Павлу адказаць нешта. Калі ёсць у людзей жаданне, яны могуць зрабіць. Ліванцы робяць рэстарацыі свае далёка ад Лівана, і гэта не праблема. Калі ў беларусаў ёсць воля, жаданне, можна зрабіць гэтыя сеткі, рэкламаваць, і я думаю, што ніхто, знаходзячыся тут, за мяжой, гэтага байкатаваць не будзе. Шмат рэстарацый ёсць беларускіх у Варшаве, і яны вельмі папулярныя. Так что тут я не бачу ніякіх праблем у ідэалагічным палітычным плане, асабліва калі там будзе меню по-беларуску. Можно я еще? Просто я думаю, что я вот работаю с предпринимателями вообще очень давно, я еще в Минске это делала, и я думаю, что бизнесмен всегда найдет выход, особенно белорусский бизнесмен, на любом рынке, поэтому все у нас будет хорошо, друзья. Живи вечно. Дзякую маім гасцям, дзякую поўнай залі. Заўважце, тэма вельмі важная, вельмі перспектыўная з майго пункту гледжання, і мне падаецца, што мы толькі пачалі. Я запрашаю ўсіх да дыялога, я запрашаю ўсіх да актыўнасці, да грамадзянскай актыўнасці. І бізнесоўцаў, і палітыкаў, і людзей, усіх беларусаў і беларусак. Дзякуй. Шановныя сябры, мы ўжо пасля першай нашай дыскусіі, літаральна хвілінка на змену на сцэне, і чарговая дыскусія будзе неўзабаве. Якім чынам мы з-за мяжы можам зрабіць нешта, дапамагаць нейкім чынам палітвязням, іх сем'ям, і літаральна хвілінка, і мы працягваем.